Сапраўдны валанцёр БРСМ павінен мець усё – і аўтамабілем кіраваць, і канём. Нягледзячы на наш тэхнагенны час, месца ў нашым жыцці каню ўсё яшчэ ёсць. Гісторыя конегадоўлі на Гомельшчыне налічвае не адно стагоддзе. Яшчэ дарэвалюцыйны ўладальнік горада князь Іван Паскевіч захапляўся развядзеннем коней. Пабудаваныя па яго загадзе канюшні і манеж захаваліся да нашага часу. На пачатку 1920-х гадоў у гэтых мясцінах знаходзілася гомельская кавалерыйская дывізія першай коннай арміі Будзённага. Што тычыцца Беларусі ў цэлым, то зараз у рэспубліцы налічваецца крыху больш як 60 тысяч жывёл. Непасрэдна працаваць на іх валанцёры не будуць, але атрымаць азы абыходжання не перашкодзіць. Дарэчы, при наявности здольностей просто научиться ездить на коне можно неде за одну годину. Я занимаюсь уже около 20 лет, и у меня достаточно опыта. Все зависит от возраста лошади и от ее, скажем так, психики. В основном примерно год нужно на то, чтобы лошадь хорошо понимала всадника. Акцию по навучанию обыходжанню с конями областный комитет БРСМ провел разом с управлением спорту и туризму Гомельского аблвыканкама. Место проведения – Центр Олимпийского резерву по конным спорте, якому сёлета сполнится 60 годов. За гэты час тут не только падрыхтавалі шматлікіх чэмпіёнаў и прызёраў спаборніцтваў рознага ўзроўню, але і назапасілі значны вопыт по навучанні ўсіх жадаючых асноўным элементам коннага спорту. В Гомельской области насчитывается около 7000 волонтеров. Это 197 волонтерских отрядов. Мы занимаемся различными направлениями. Это экологическое, спортивное и социальное направление волонтерства. В рамках социального направления наши активисты помогают престарелым гражданам, детям-сиротам, детям-инвалидам. В рамках спортивного направления мы помогаем спортсменам на велопробегах. Теперь волонтеры БРСМ смогут обслуговывать и спаборництво по конном спорте. Меж тем, у планах активистов организации провести учебные занятки еще и с тренерами по плаванию. Олег Сентюров, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».